Хвала Езусу Хрысту! Сардэчна вітаю вас, паважаныя сёстры і браты, на нашай духоўнай сустрэчы, в разважаннях духоўных пра Божае і асвячэнне нашых душ і сэрцаў. І сёння наша сустрэча прысвечана менавіта гэтаму знакаваму юбілейнаму 25 году папа айцец святы Францішак, які ўвёў нас в гэты юбілейны год, а нашы архіпастары лакальнага касцёла Беларусі ввялі в нашых святынях юбілейных. І таму паразважайма, менавіта вслухаймася ў зварот і заахвочванні папы Францішка да ўсяго чалавецтва, о наставленні для вернікаў всяго Вселенскага касцёла ва ўсім свеце. Таму ў скарочаным слухаймася зварот Айца Святога на юбілейны 2025 год. «Думаю пра ўсіх пілігрымаў надзеі, — кажа святы айцец папа Францішак, — якія прыбудуць у Рым ці наведаюць свае адпустовыя святыні, каб перажыць святы юбілейны год. Перажыць асабістую сустрэчу з Езусам, брамаю збаўлення. Езус кажа: «Я брама, калі хто ўвойдзе праз мяне, будзе збаўлены». Усе жывуць надзеяй. Надзея ёсць у кожным сэрцы чалавека. Мы часта сустракаем расчараваных і згубіўшых надзею асоб. Няхай юбілейны год, 25 год, стане магчымасцю ажыўлення надзеі, а Божае дапаможа нам в далейшым нашым жыцці. Надзея нараджаецца з любові, якая выходзіць з сэрца Езуса, прабітага на крыжы, Галгофа. Дух Святы сваёю ласкаю асвячае ўсіх нас. Нішто не зможа адлучыць нас ад Бога, чытаем пасланне да рымлянаў 8 раздзеле. Надзея абапіраецца на веру, а вера сілкуецца любоўю. Хочам усяго і хутка. У сем'ях цяжка спакойна паразмаўляць, няма часу на сустрэчы. Усё гэта вядзе да замкнутасці. Калі б мы ўсё яшчэ маглі са здзіўленнем глядзець на стварэнне і на вакольны свет, мы маглі б зразумець, наколькі важная цярплівасць, поры года, дні тыдня, дзень, ноч, всё в рытме. Святы Павел часта напамінае пра цярплівасць. А Бог цярплівасці і суцяшэння няхай зробіць вас аднадумцамі паміж сабою. Чытаем пасланне да рымлянаў 15 раздзеле. Бог цярплівы і да нас. Цярплівасць ёсць дачкою надзеі, падкрэслівае святы айцец. Хрысціянскае жыццё — гэта дарога, якая патрабуе сілы для падмацавання надзеі, якая дапамагае ўбачыць мэту падарожжа, сустрэчу з Езусам Хрыстом. Юбілейныя святыні па ўсім свеце і в Рыме, пілігрымы надзеі ў сваёй бацькаўшчыне, якія наведваем юбілейныя святыні, сярод суседніх краінаў, дзе едзем пілігрымкі, і паміж народамі. Першая адпустовая святыня Пурцюнкула. В 1216 годзе папа Ганорый III на просьбу святого Францыска Асызскага аб адпусце для пілігрымаў, якія наведаюць гэтую святыню ў пачатку жніўня. У той жа час святы юбілейны год накіроўвае нас да яшчэ адной важнай гадавіны для ўсіх хрысціян, кажа святы айцец Францішак. У 2033 годзе будзе адзначацца. 2000 гадоў адкуплення, якое здзейснілася праз муку, смерць і ўваскрэсенне Господа нашага і Збавіцеля Ісуса Хрыста. Няхай святло хрысціянскай надзеі дасягне кожнага чалавека, як пасланне Божай любові, скіраванае да ўсіх. Няхай Касцёл асвячае нас і нашае жыццё, а Бог цярплівасці і суцяшэння няхай зробіць вас аднадумцамі паміж сабою, кажа апостол Павел да рымлянаў. Юбілейны год можа быць важнай магчымасцю лепш адказаць на пільную патрэбу евангелізацыі. Нікейскі сабор меў задачу захавання еднасці, якой сур'ёзна пагражала адмаўленне поўнай боскасці Ісуса Хрыста і яго адзінасутнасці з Айцом. У саборы прынялі ўдзел каля 300 біскупаў 20 мая 325 годзе. Пасля розных дэбатаў усе яны ласкай Духа Святога прынялі сімвал веры, які ўсе мы вызнаем і цяпер у нядзельнай еўхарыстычнай цэлебрацыі. Айцы сабору хацелі распачаць гэты сімвал веры, упершыню ужыўшы выраз «верым», каб засведчыць, што ў гэтым мы, все касцёлы церквы, усход і захад, былі в еднасці, і все хрысціяне вызнавалі адну веру. Нікейскі сабор заклікае хрысціян аб'яднацца ў праслаўленні і падзяцы Найсвяцейшай Троіцы. Гэта таксама запрашэнне да ўсіх цэркваў і касцёльных супольнасцей ісці шляхам бачнага адзінства, каб усе былі адно, як ты, Ойча, ва мне і я ў табе, каб і яны былі в нас, каб паверыў свет, што ты паслаў мяне. Чытаем Евангелие святого Яна, 17 раздзел. Нікейскі сабор таксама займаўся датаваннем Велікадня. У гэтым плане і сёння існуюць розныя пазіцыі, якія перашкаджаюць святкаванню заснавання веры в адзін дзень. Дзякуем добраму Богу, гэта адбудзецца менавіта ў 2025 годзе, цяпер, праз пару месяцаў, Пасха в адзін дзень, разам. Няхай гэта будзе заклікам да ўсіх хрысціян усходу і захаду зрабіць рашучы крок да еднасці вакол адзінай даты Вялікадня. Так мы павінны багацець надзеяй, чытаем пасланне да рымлянаў там жа, каб даваць надзейнае і прывабнае сведчанне веры і любові, якія мы носім в нашых сэрцах, каб верна была і вера радаснай, а любоў энтузіязмам. Таму будзем жыць у чаканні вяртання Езуса і ў надзеі на вечнае жыццё ў ім. В гэтым духу мы прымаем хвалюючы заклік першых хрысціян, якім заканчваецца Святое Пісанне: «Прыйдзі, Пане Езу». Езус, які памёр і ўваскрос, з'яўляецца цэнтрам нашай веры. Святы Павел дае нам стрыжань нашай надзеі. Бо спачатку я перадаў вам тое, што і сам прыняў, і што Хрыстос памёр за нашыя грахі паводле Пісання, і што быў пахаваны і ўваскрос на трэці дзень паводле Пісання, і што з'явіўся Кефе, а потым 12. 1 Карынфянаў, 15 раздзел. У хросце пахаваныя з Хрыстом, мы атрымліваем у ім васкрослым дар новага жыцця. Кажа папа Францішак, Новага жыцця, дар, які разбурае сцяну смерці, робячы з яе шлях да вечнасці. У кантэксце юбілею важна паразважаць над тым, як разумелася таямніца хросту. Напрыклад, доўгі час хрысціяне будавалі купель у форме васьмікутніка. І нават сёння, кажа папа, мы можам захапляцца шматлікімі старажытнымі баптыстэрыямі, якія захавалі гэтую форму, як у Рыме святого Яна на Латэране. Ён паказвае, што ў купелі адкрываецца восьмы дзень. Гэта значыць дзень Васкрасення, дзень, які выходзіць за рамкі звычайнага рытму кожнага дня і доўжыцца вечна. Гэта мэта, да якой мы імкнёмся в нашай зямной пілігрымцы. Але цяпер, вызваліўшыся ад граху і стаўшы слугамі Бога, маеце плод ваш для святасці, а ў канцы жыццё вечнае, кажа апостол Павел пасланні да рымлянаў у шостым раздзеле. Найбольш пераканаўчае сведчанне мучанікаў, якія непахісныя ў сваёй веры аддавалі жыццё за васкрэслага Хрыста, каб не здрадзіць Хрысту, свайму настаўніку і збавіцелю. Мучанікі — прысутнасць ва ўсе эпохі і ў наш час, паслядоўнікі жыцця, якое не ведае канца. Мы павінны захоўваць іх сведчанне, каб наша надзея была плённай. Мучанікі належаць да розных хрысціянскіх традыцый, таксама з'яўляюцца зернем еднасці, таму што выражаюць экуменізм крыві. Падчас юбілею у экуменічных цэлебрацыях заахвочвае папа прадстаўляць багатае сведчанне гэтых мучанікаў. Такім чынам, адбываецца і што адбываецца і з намі пасля смерці. З Езусам за гэтым парогам знаходзіцца вечнае жыццё, якое заключаецца ў поўнай еднасці з Богам і ўдзеле яго бясконцай любові. Тое, што мы цяпер жывём надзеяй, мы ўбачым на справе. Шчасце — прызванне кожнага чалавека, мэта, якая датычыць кожнага, падкрэслівае святы айцец. Бо я перакананы, што ні смерць, ні жыццё, ні анёлы, ні ўлады, ніякое іншае стварэнне не зможа адлучыць нас ад любові Божай, кажа апостол Павел да рымлянаў. Божий суд, як напрыканцы нашага жыцця, так і напрыканцы часоў. Не ўпадайце ў страх. Суд Бога, які ёсць любоўю. Першым лісце святого Яна, 4 раздзел, не можа не грунтавацца на любові. Суд Божий. Асабліва над тым, ці дзейнічалі мы в адносінах да найбольш патрабуючых згодна з воляй Божай. Як пісаў Бенедикт XVI папа, у хвіліну апошняга суда мы перажываем і прымаем, што яго любоў пераўзыходзіць всё зло в свеце і зло в нас. Бог любові становіцца нашым збаўленнем і радасцю. Таму мы разумеем неабходнасць маліцца за тых, хто скончыў сваю зямную пілігрымку. Такім чынам, юбілейны адпуст, дзякуючы малітве, прызначаны асаблівым чынам для тых, хто прайшоў перад намі, каб яны маглі атрымаць паўнату міласэрнасці, памерлыя, адпуст. Насамрэч, адпусты дазваляюць нам адкрыць наколькі бязмежнай з'яўляецца Божая міласэрнасць. Нездарма ў старажытнасці тэрмін «міласэрнасць» выкарыстоўваўся як узаемазаменны з тэрмінам «паблажлівасць». Менавіта таму, што ён меў на мэце выказаць паўнату Божага прабачэння, якое не ведае межаў. Сакрамент пакаяння, святая споведзь, гарантуе нам, што Бог змывае, ачышчае ад усіх грахоў кожнага чалавека. Словы псалму: «Ён даруе все беззаконні твае і ацаляе все твае хваробы». Сакраментальнае паяднанне, святая споведзь. Мы дазваляем Богу ў глыбінях нашага сэрца знішчыць нашы грахі, в глыбінях нашага сэрца, аздаравіць нас духоўна, падняць і абняць, каб мы спазналі яго далікатнае і спагадлівае аблічча. Няма лепшага спосабу пазнаць Бога, чым дазволіць яму прымірыць нас з сабою. Цешачыся яго прабачэннем, мы будзем адмаўляцца і ніколі не адмаўляемся ад споведзі, але ад злога, але адкрыем нанова прыгажосць сакраманту аздараўлення і радасці прабачэння грахоў, веліч і прыгажосць ачышчанай душы. Аднак мы ведаем з асабістага досведу: грэх пакідае след і нясе наступствы не толькі знешнія, але і внутраныя. Таму што кожны грэх, нават лёгкі, патрабуе ачышчэння. Або на зямлі, або пасля смерці, в стане, які называецца чысцец. Такім чынам, кажа папа, у нашым слабым і схільным да зла чалавецтве захоўваюцца рэшткі граху. Іх здымаюць індульгенцыі, адпусты. Заўсёды, дзякуючы ласцы Хрыста, які, як пісаў святы Павел VI, з'яўляецца нашым адпустам. Такі вопыт, поўны прабачэння, дазваляе нам адкрыць і нашыя сэрцы і розум на прабачэнне іншым. Прабачэнне не змяняе мінулага. Увы, яно не можа змяніць таго, што ўжо сталася. І ўсё ж, прабачэнне можа зрабіць магчымым змяніць будучыню, жыць па-іншаму, без крыўды, горычы і помсты. Кажа папа Францішак: «Будучыня, асветленая прабачэннем, дазваляе нам чытаць мінулае іншымі, больш спакойнымі вачыма, хоць усё яшчэ выгравіраванымі слязьмі». Місіянеры Божай міласэрнасці, спаведнікі, найвышэйшае сведчанне надзеі знаходзім у Маці Божай. У ёй мы бачым, што надзея — гэта не даверлівы аптымізм, але дар ласкі. Як кожная маці кожны раз, гледзячы на свайго сына, думала пра яго будучыню. У яе сэрцы засталіся словы, скіраваныя ёй Сімеонам в храме: «Вось гэты прызначаны на падзенне і паўстанне многіх в Ізраілі, і на знак, якому супраціўляцца будуць, а праз твою душу пройдзе меч, каб выявіліся думкі многіх сэрцаў». І таму, шаноўныя, сантуарый Маці Божай Гвадалупскай у Мехіка рыхтуецца адзначыць 500годдзе першага аб'яўлення Панны Марыі. В 2031 годзе юбілей. Праз маладога Дыега Маці Божая прынесла рэвалюцыйнае пасланне надзеі. якое яна паўтарае ўсім пілігрымам і вернікам свету: «Ці не там я, твая маці?» Няхай у гэты юбілейны год сантуарыі будуць святымі месцамі гасціннасці, паяднання з Богам, праз святую споведзь і прывілеяванымі месцамі для абуджэння надзеі, юбілейныя касцёлы. Вернемся да Святога Пісання і пачуем словы, скіраваныя да нас. Мы, якія прыбеглі схапіцца за прапанаваную надзею, мелі цвёрдую заахвоту. Гэтая надзея нас нібы якар душы, надзейны і моцны, які пранікае внутрь па-за заслону, куды як папярэднік увайшоў за нас Езус. Чытаем пасланне да Яўрэяў у шостым раздзеле. Гэта моцны заклік, кажа папа, ніколі не губляць атрыманай надзеі, трымацца яе, знаходзячы прытулак у Богу. Вобраз якара выклікае разуменне стабільнасці і бяспекі, якую мы маем сярод неспакойных вод жыцця, калі спадзяемся на Езуса, нашага Збаўцу. Няхай сведчанне веры дапамагае нам трываць у Богу, і няхай будзе абвяшчэннем новага неба і новай зямлі, дзе мы зможам жыць справядлівасці і згодзе паміж народамі, імкнучыся выканаць абяцанне Господа нашага Ісуса Хрыста, сказаў на заканчэнне святы айцец папа Францішак. Наступнай духоўнай сустрэчы, шаноўныя браты і сёстры, разважым пра юбілейныя святыні Беларусі і пра важнасць адпусту. Прыміце Божае благаслаўленне. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амен.